Заўтра пойдзе яна пад вянец, а цяпер вось рушнік вышывае, рушнік шчэпіць пярсцёнку мацаней у далёкім небацькавым краі. Не бацькавым краі, не бацькавым краі. Вышывае дзяўчына, спяшыць, у акенца лясок заглядае, на рушнік падвянечны глядзіць і, пабачыўшы краскі, змаўкае. Заўтра пойдзе яна пад вянец, а цяпер вось рушнік вышывае, рушнік шчэпіць пярсцёнкаў мацаней у далёкім небацькавым краі, небацькавым краі. Не бацькавым краі, не бацькавым краі.